Як развіваецца ваша супраца з мясцовымі ўладамі ў рамках вашых ініцыятыў? Ці ёсць падтрымка на дзяржаўным узроўні для вашых праектаў? Падтрымка ёсць, хоць і не такая, як хацелось бы, але такі ўжо зараз час. Шмат каму проста страшна адкрыта супрацоўнічаць. Былі нават выпадкі, калі хтосьці з мясцовых уладаў сам выходзіў на нас, прапанаваў дапамогу, а потым праз пару дзён пісаў: «Прабачце, лепш выдаліце ўсе кантакты і нічога не згадвайце». Мы гэта разумеем, людзі жывуць у рэальнай небяспецы, і кожны сам вырашае, дзе яго мяжа адказнасці і рызыкі. Што вы хацелі б змяніць у стаўленні грамадства да гістарычных памяці і культуры, асабліва ў памежных рэгіёнах, дзе культурныя адрозненні могуць быць значнымі? Хацелася